Правядзенне патрыятычных аўтапрабегаў па дарогах Маладзечаншчыны напярэдадні дзяржаўных святаў і важных дат у календары гэта ўжо стала добрай традыцыяй. У панядзелак удзельнікі мерапрыемства пачалі свой маршрут ад палаца культуры Маладзечна, а першым прыпыначным пунктам стала брацкая магіла воінаў, партызан, партыйных і савецкіх работнікаў па вуліцы Дроздовича. Наш автопробег проходит под лозунгом «Склоняя головы, мы помним». Мы не случайно стартуем от братской могилы. Ровно 60 лет назад здесь было захоронено 385 воинов, павших в годы Великой Отечественной войны. А 26 июня 1965 года здесь были перезахоронены воины и партизаны, которые пали в освобождении за город Маладечна 5 июля 1944 года. В 1975 году здесь были перезахоронены останки советских политических активистов. На маршруце па ходу аўтакалоны 5 прыпынкаў, помнікі і абеліскі, яны як сведкі гістарычных падзей, якія адбываліся ў розныя часы на нашай зямлі. Хвіліна маўчання і букеты кветак на халодных гранітных плітах, як даніна памяці тым, хто аддаваў свае жыцці за наш сённяшні дзень і дзень заўтрашні. У Палачанах удзельнікі аўтапрабегу правялі мітынг ля помніка загінуўшым землякам з удзелам мясцовых школьнікаў, прадстаўнікоў гаспадаркі і органаў улады, жыхароў вёскі. День народного единства – это самый молодой праздник, но он настолько стал для нас родным, настолько стал для нас главным праздником, потому что для нас народное единство – это национальная идея белорусов. Народное единство – это триада исторического, героического прошлого, созидательного настоящего и, конечно же, стабильного, мирного будущего. Сёлета ў Беларусі адзначаецца шмат знакавых дат. Это 80 год з дня вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, 30годдзе інстытута прэзідэнцтва ў нашай краіне, 85 год уз'яднання народа ўсходняй і заходняй Беларусі. Пра ўсе гэтыя падзеі вучням расказваюць настаўнікі ў школах на уроках. А ў той жа палачанскай сярэдняй школе сёння развіваецца такая форма работы, як краязнаўства. І дзеці і падлеткі з цікавасцю займаюцца пошукавай работай, вядуць летапісы гісторыі сваёй малой радзімы. Беларускі краязнаўчы гурток «Пошукі» на нашай школе дзейнічае на працягу больш за 20 гадоў. У гэтым годзе у гуртку налічваецца 12 чалавек. Мы займаемся в асноўным гэта пошукамі магіл загінулых салдат, якія ёсць на тэрыторыі нашага Палачанскага сельскага савета. Таксама неўлічанымі помнікамі, якіх няма на сённяшні дзень у раённай кадастравай карце і, напэўна, рэспубліканскай. Вот мы шукалі зусім нядаўна дзве такія магілы невядомым салдатам і змяцілі іх на рэспубліканскую кадастравую карту. Таксама у мінулым годзе мы занялі другое месца ў рэспубліканскім конкурсе маршрутамі памяці, маршрутамі адзінства. І нашы гурткоўцы бясплатна ездзілі ў лагер Зубраняка, які знаходзіцца на Нарачы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.